Сёння 25 жніўня і гэта Белсад Зум, Аліна Коўшык, вітаю і шчыра віншую ўсіх беларусаў з 30-ми годкамі незалежнасці нашай краіны. Больш пра гэта ўжо неўзабаве ў нашай праграме, а пакуль да галоўных падзеяў дня. Паралімпіец Ігар Бокі заваяваў залаты медаль на параалімпіядзе ў Токіё. У заплыве на 100 метраў батэрфляем у катэгорыі С-13 ён усталяваў рэкорд паралімпіяды. Шчыра віншуем чэмпіёна і пераходзім да іншых навінаў. 1,5 гады калоніі агульнага рэжыму прысудзілі настаўніку са Смаргоні, які паказаў вучням відэа з лагатыпам экстрэмісцкага каналу. Ролик называўся «Конституция ушла в проституцию». Абвінавачанне цвердзіла, што відэа утрымлівае загадзя непраўдзівую інфармацыю, якая ганьбіць прэзідэнта. 46-гадовы Андрэй Пятроўскі віны не прызнаў. Расце колькасць захворванняў ковідам. Цягам апошніх сотняў у Беларусі захварэлі 1357 асобаў, 1305 ачунялі арганізмы, 11 чалавек не справіліся з хваробаю. Ужо 1 290 жыхароў краіны атрымалі 2 дозы расійскай прышчэпкі «Спутнік В». Яшчэ каля 300 тысячаў асобаў чакаюць на другую дозу вакцыны. У першых днях верасня Міністэрства здароўя прыме 1 000 000 дозаў кітайскай вакцыны супраць каронавіруса. Больш чым 5000 асобаў вывезуць з Афганістану 4 самалётамі вайскова-транспартавай авіяцыі Расіі. З Кабулу яны забяруць грамадзянаў Расіі, Беларусі, Украіны, Кыргызстану, Таджыкістану ды Узбекістану. На бартах будуць дзяжурыць медыкі, каб дапамагаць пацярпелым. Дзяржаўная установа «Белтранс спецаўта» хоча купіць 3 аўтамабілі Audi A8 для кіраўніцтва справамі прэзідэнта. Бачым на сайце Дзяржзакупаў Беларусі. Кошт аўтаў 900 тысячаў падаткаплатніцкіх рублёў. Аўкцыён адкрыты да 8 верасня. На конкурсе World Car Awards 2018 Audi 8 прызналі самым раскошным аўтамабілем на свеце. Жыхары Драгічына дамагліся, каб новыя вуліцы атрымалі назвы, звязаныя з Беларуссю. Першапачаткова вуліцы хацелі назваць у гонар расійскіх – Баграціёна, Жукава і Айвазоўскага. Мелася таксама з'явіцца маскоўская. Пасля грамадскага абмеркавання замацаваліся назвы Менская, Міхаіла Герасімова і нарадзінца Драгічына Юрыя Блінова. Абысці не ўдалося толькі маршала Жукава. Юлія Цельпук, Белсад. Беларусь адмовілася прымаць прапанаваную польскім бокам гуманітарную дапамогу для мігрантаў. Польшча адправіла ў нашу краіну транспарт з намётамі, палявымі ложкамі, кодрамі і сродкамі асабістай гігіены для мігрантаў, што знаходзяцца цяпер на тэрыторыі Беларусі. Але афіцыйны Менск не выдаў згоды на пераход мяжы гуманітарным транспартам. Перадаць лекі і харчы мігрантам, якія жывуць лагерам на беларуска-польскай мяжы, паспрабаваў дэпутат польскага сейму Франак Сцярчэўскі. Калі памежнікі не пусцілі яго, дэпутат паспрабаваў прарваць ачапленне, аднак няўдала. Каля 30 мігрантаў цягам 17 дзён застаюцца на беларуска-польскім памежжы. Уцякачы спрабавалі нелегальна перасекчы польскую мяжу, але ім перашкодзілі памежнікі. Мігрантам, якія застаюцца на тэрыторыі Беларусі, беларускія сілавікі не даюць рухацца ў глыб краіны. Тым часам прэм'ер-міністр Польшчы заявіў, што краіна не будзе шкадаваць сродкаў на ўмацаванне бяспекі сваіх межаў. Паводле Матэуша Маравецкага, будаўніцтва агароджы на мяжы з Беларусю пачнецца ўжо найбліжэйшыя дні і зойме некалькі тыдняў. Калі сітуацыя на мяжы застанецца ранейшаю, то Латвія распачне будаўніцтва памежнага плота, заявіў і прэзідэнт гэтай краіны. Гадамі ўлады пазіцыянавалі Беларусь як донара рэгіянальнай безапаснасці, але вось за апошні год наша краіна стала генератарам пагрозаў. Як гэта старылася і як змянілася геапалітычнае становішча Беларусі, пра гэта мы паразмаўляем з Дмітрыем Грамаковым з Цэнтру сацыяльнага інжынірынга з Кіева. Добрый вечар, Дмітрый. Добрый вечер. Як вы гэта бачыце і адкуль гэтая выснова? Прежде всего, это основывается на том количестве людей, которые выезжают на сегодняшний день из Беларуси, которые создают свою волну миграции в соседние страны, в Литву, в Польшу, в Украину. В Украине на сегодняшний день, по оценкам некоторых специалистов, там выехало порядка 7 тысяч человек, которые тут пытаются как-то жить и строить свою жизнь.
в Польше гораздо больше, ну, приблизительно такое же количество в Литве. Вот, это первый момент. Второй момент – это то, что политика Лукашенко перестала быть прогнозируемой. То есть то, что произошло после выборов, и те догонялки, которые начались, они создают непредсказуемость режима для стран-соседей. При этом как бы все эти истории с внутренней ситуацией, они резонируют на внешних партнеров и страны-соседей, в том числе на Украину, да, которая там регулярно обвиняется то в поставках оружия, то в поставках там каких-то террористов, то еще чего-то. Но при этом прямых доказательств участия там Киева в этих событиях нет на официальном уровне. Да, кроме там заявлений каких-то там добробатов, бывших сторонников, участников, которые сейчас там непонятно чем занимаются на территории Украины и непонятно с кем сотрудничают. Вот. С третьей стороны, это тот миграционный кризис из стран Средней Азии, из Центральной Азии, да, то есть Ирака, Афганистана, который пошел через Беларусь в Литву и Польшу. В принципе, где-то готовимся к тому, что это может коснуться и нас. Как пошутил один наш белорусский коллега, говорит, мы можем же сказать, что Италия находится как раз здесь и показать на Украину в сторону Крыма. Вот. Поэтому я думаю, что наши службы готовятся к тому, чтобы, опять же, как-то противостоять этому потоку. И в связи с этим, на этом фоне еще и проведение учений «Запад-2017» с нашим как бы врагом, да, страной-агрессором, агрессию которого была признана на Крымской платформе буквально там позавчера, с Российской Федерацией. Поэтому понятно, что говорить о том, что Беларусь дает какой-то вклад сегодня в безопасность в Европе, в частности в регионе, да, в Восточной Европе, нам не приходится. А следовательно, мы можем говорить о том, что Беларусь на сегодня генерирует угрозу из-за своей непонятной и невнятной внешней политики, которая непонятно на чем основана. Дмитрий, а як ви бачите роль Росії? Бо, наприклад, сьогодні читала артикул, де польскія експерти пишуть про тое, што Владимир Путін можа скарыстацца вось гэтай беларускай мадэллю міграцыйнага крызісу і, в прынцыпе, ён таксама можа падкінуць да гэтага вогнішча, так, які зараз паліцца на мяжы з аб'яднанай Еўропай. По сути, для Москвы это не новая технология, да, и, допустим, если бы они хотели создать такой кризис, они бы его создали так, как они его создали там, с участием Турции или африканских стран там, в 2000-х годах, да, после начала войны в Афганистане или в Сирии и развития сирийского кризиса. Вопрос заключается в том, что Москва прекрасно понимает, что играться с этим дальше невозможно. Обвинять Запад в данном случае не представляется возможным, потому что никто этих людей не приглашал, никто этих людей не ждет ни в Литве, ни в Польше, ни дальше, где-то в Европе, для того, чтобы с ними как-то церемониться. И там литовское правительство, которое приняло жесткие постановления о том, чтобы не впускать мигрантов на территорию Литвы, вплоть до там, физического применения силы, да, физической, это первый заслон для того, чтобы задумались сами правительства тех государств, из которых бегут, и выставили свои претензии именно к Беларуси. Ці вы думаеце, што гэты канфлікт на мяжы з Беларусю можа перарасці ў нейкае такое адкрытае вайсковае супрацьстаянне? Бо сёння таксама з'явілася інфармацыя, што мяжу будуць ахоўваць і жаўнеры НАТО ў тым ліку. По большому счету это вполне вероятный сценарий, потому что мы видим как бы угрозы, да, которые прозвучали со стороны Минска в сторону Польши, в сторону Литвы, о том, что они как бы нарушают границы белорусского государства, и о том, что они создают как бы проблемы с беженцами на границе с Беларусью.
Поэтому так или иначе усиление контроля границы, усиление присутствия военной силы на границе со стороны Литвы и Польши неизбежно приведет к каким-то инцидентам приграничным на этой территории. И вопрос лишь заключается в том, как белорусская сторона оtinterpретирует эти инциденты и насколько серьезно она к ним отнесется. Допустим, там, с целью отпугивания этих мигрантов, да, начнут стрелять. Случайно могут попасть или там в сторону белорусской стороны, или там задеть кого-то. Может появиться там раненый или погибший на белорусской стороне. Вопрос, как реагировать Минску на то, что там нарушители, эти мигранты, как нарушители, будут застрелены и будут тела лежать там на их территории. Это как открытая агрессия Литвы, или же это попустительство белорусской стороны, провокация там такого конфликта. Поэтому конфликт – это логический шаг следующий. После этой ситуации, если она не будет деэскалирована, не будут приняты меры со стороны белорусской стороны. Спадзяемся вельмі, што да гэтага не дойдзе. Дзякуй вам вялікі за размову, Дмітрый. Напярэдадні 30-х гадавіны незалежнасці Беларусі да суродзічаў звярнулася старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Івонка Сурвіла адзначыла, што ў такі важны для нас дзень беларусы не могуць выйсці на вуліцы і прапанавала задумацца пра страчаныя магчымасці, ды уявіць, калі б мы жылі ў вольнай беларускай дзяржаве. Рэцэпт шчасця, на яе думку, у шанаванні сваёй краіны, з'яднанні людзей і даверы адно да аднаго. А сёння павіншавала беларусаў са святам і Святлана Ціханаўская. Сёння ў нас важны дзень. 25 жніўня 1991 году Верховны Савет Беларусі надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статус канстытуцыйнага закону, што азначала абвяшчэнне незалежнасці краіны. Гэты дзень мусіў быць у Беларусі святочным і радасным, але сустракаем мы юбілей незалежнасці пад пагрозай яе страты у атмасферы рэпрэсій. У жніўні 2020-го сотні тысяч беларусаў выйшлі на вуліцы гарадоў і вёсак Беларусі і ўзнялі той самы бел-чырвона-белы сцяг, пад якім абвяшчалася незалежнасць у 1918 і аднаўлялася ў 1991. І гэта імкненне да волі, да свабоды ў нашых душах ужо не знішчыць ніякімі рэпрэсіямі, бо лёс Беларусі залежыць ад таго, наколькі кожны з нас адчуе ўласную адказнасць за сваю краіну. Далучайцеся да ініцыятыў, які дапамагаюць пратэсту і беларусам. Пішыце лісты палітвязням, беражыце нашу мову і нашыя нацыянальныя сімвалы. Сёння я віншую вас, дарагія беларусы, з верай у тое, што наша радзіма будзе вольнай і заможнай. А галоўнае, што яна захавае сваю незалежнасць. Жыве Беларусь! 30 гадоў таму Беларусь стала незалежнай. Што тады адбылося? Паразмаўляем са сведкам падзеяў, дэпутатам незалежнасці Анатоліем Любецькім. Вітаю, спадар Анатолій. Усім вітанні, добрый дзень. Як вы ўзгадваеце гэтыя падзеі 30гадовай даўніны? Ведаеце, чым далей час, тым тыя падзеі, як добрае віно, якое стаіць і з кожным годам толькі набірае моц. І, канешне, толькі зараз усведамляе, што тады адбывалася. Тады мы былі проста удзельнікамі падзеяў. А сёння можна гаварыць, што так, мне асабіста і маім калегам пашчасціла дакрануцца да гісторыі і быць непасрэдным удзельнікам аднаўлення суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Я думаю, такое шчасце выпадае немногім. Так што сёння я магу сказаць, што я абсалютна шчаслівы чалавек, што я жыў у той час, што мне выпала націскаць кнопку і разам з 255 калегамі прагаласаваць за тое, каб дэкларацыя незалежнасці набыла сілу і моц канстытуцыйнага закону. А што адбывалася ў той дзень у парламенце? Які быў настрой? Вось што вы ўзгадваеце? Ці былі нейкія такія яскравыя моманты? Трэба, відаць, некалькі словаў сказаць яшчэ раз пра Верховны Савет 12-го склікання. Ён адбіраўся падчас
бадай што першых альтэрнатыўных выбараў у Беларусі. Была альтэрнатыва. Я не скажу, што гэта выбары былі абсалютна сумленныя, але была магчымасць у людзей не па квоце партыйнай номенклатуры прайсці ў Верхоўны Савет 12 склікання, які стаў парламентам, рэальным парламентам. Але большасць усё ж такі гэта былі людзі старой камуністычнай фармацыі, гэта былі номенклатуршчыкі, і, натуральна, ім было цяжка, ім было складана арыентавацца ў падзеях, якія рухаліся вельмі імкліва. Таму што яны там 10, 20, 30, 40 гадоў працавалі ў адной сістэме. Яны былі прывучаны да таго, што трэба проста глядзець на кіраўніка, начальніка, і калі ён падымае руку, то трэба адначасова падымаць з ім. А тут трэба было прымаць рашэнні за сябе. Вот у іх былі складанасці. Для астальных, вот тых, хто рэальна прайшоў у парламент з падтрымкай сваіх выбаршчыкаў, гэта было свята, гэта было адчуванне таго, што адбываецца нешта незвычайнае. І я, канешне ж, быў сярод тых, хто арыентаваўся на запыт сваіх выбаршчыкаў. А людзі ўжо усведамлялі, што рушыцца вот эта імперія, людзі хацелі справядлівасці, людзі хацелі мець права выбараў, і вот для таго, хто арыентаваўся на сваіх выбаршчыкаў, гэта было рэальнае свята, гэта была магчымасць зрабіць нешта адчувальнае. Я, напрыклад, нягледзячы на свой яшчэ малады ўзрост, я проста кайфаваў. Таму што я бачыў, як мяняліся настроі ў камуністычнай большасці. Калі яшчэ учора яны выглядалі такой нейкай маналітам, то зараз яны былі разгублены. І гэта быў той час, калі можна было прыняць рашэнні. І тое, што было прынята вось такой вялікай падтрымкай, у нас максімальная колькасць дэпутатаў была 347, вось 256 чалавек прагаласавалі. Галасавалі не ўсе, напрыклад, той же Александр Лукашенко у гэты час недзе згубіўся ў грамадскім туалеце. І такое было. Але падобна ён не так проста згубіўся ў прыбіральні, падобна ён свядома выступаў і казаў пра тое, што не хоча быць саўдзельнікам злачынства. Такая была яго пазіцыя тады? Ведаеце, Александр Лукашенко палітык з добрай такой інтуіцыяй, як у народзе кажуць, з чуйкай. Але вось у той сітуацыі інтуіцыя яго падвяла. Я не думаю, што яго былі нейкія моцныя перакананні там за Савецкі Саюз, таму што ён быў чальцом дэпутацка-дэмакратычнага клубу. Ён шмат часу праводзіў і з кампаніі з дэпутатамі Беларускага народнага фронту. Так што я говорю тут не пра перакананні, а тое, што Лукашенко проста не угадаў вось под іх часу. І глядзіце, вот сённяшні дзень мы бачым інфармацыйную стужку Чырвонага дому. Там ёсць пра ўсё, пра гарбузы, пра жаткі. Пра камбайны. Абсалютна. Але нема нават аднаго радка узгадаць гэтую, безумоўна, гістарычную дату, гістарычную падзею, гістарычны дакумент. І чаму? Менавіта толькі таму, што Александр Лукашенко тады не ўгадаў. Ён быў не ў авальнай зале, а быў недзе ў прыбіральні. І гэта такія штучнае напісанне гісторыі. Так не будзе. Вось 17 верасня, я думаю, што ўсю краіну, усіх грамадзянаў будуць нацягваць на гэту штучную дату 17 верасня. Таму што да яе спрычыніўся Александр Лукашенко. Таму што гэта робіцца яго рукамі. Ён думае, што так пішацца гісторыя. Не, так не бывае. Так што я усцешаны, што быў у той час у авальнай зале, што галасаваў за гэты гістарычны дакумент, і думаю, што той же Александр Лукашенко зрабіў велічэзную палітычную памылку, схаваўшыся ў прыбіральні. А ці вы думаеце, што 25 жніўня павінна стаць святочным днём у Беларусі, павінна быць святочным днём у Беларусі? Так як Украіна вось учора святкавала гучна сваё 30-годдзе. Я зайздросціў учора украінцам і думаю, што гэта тое свята, якое мусіла быць і у нас. Вось это ДНК, якую учора арганізавалі і правялі нашы суседзі, яно выглядала вось як гістарычная падзея. І натуральна, што гэтым ганарацца мільёны грамадзянаў Украіны. У нас усё наадварот, але гэта пакуль. З цягам часу, я думаю, што 25 жніўня, безумоўна, будзе днём,
які святкують беларусы, громадяне Беларусі. Ці галоўным днем, ці не, але адным з. У нас ёсць і 25 сакавіка, у нас яшчэ ёсць 27 ліпеня, калі дэкларацыя прымалася Верховным Советом. Я думаю, што ўсе гэтыя даты, яны памяняюць колер. Яны стануць, калі не чырвонымі, то чырвона-белымі і будуць у календары. Мы все чакаем гэтага дня. Я таксама прызнаюся, што шчыра заздросціла учора украінцам, што можна святкаваць. Дарэчы, беларусы да іх таксама далучыліся. Мы бачылі вялікую калону беларусаў з чырвона-белымі сцягамі, якія прайшліся вуліцамі Кіева. На жаль, гэтыя беларусы, якія вымушаны уцякаць. Спадарю, Анатолій, я ўжо скарыстаюся момантам. Запытаю вас таксама пра працы над Канстытуцыяй, які вы вядзеце. Калі будзе гатовая, потому что Александру Лукашенку там до конца верасня абяцалі падаць гэтую Конституцию. А вот у вас як выглядае справа? Ведаеце, праект Конституции Новой Беларусі гэта таксама запыт часу. Не ўсе людзі падзяляюць, што зараз трэба рыхтаваць праект новай Конституции, але такое ёсць разуменне і ў камандзе Святланы Ціхановскай, і ў НАУ Латушка, і ў Координацыйнай рады, і ў грамадскай канстытуцыйнай камісіі, якую я таксама прадстаўляю. Ведаеце, мы гатовы ўжо да праекта Конституцыі 3.0. Зараз ідзе актыўнае абмеркаванне. Толькі за апошнія 2 месяцы мы атрымалі 1500 канкрэтных прапаноў і падкрэслілі кожнаму, хто сфармуляваў свае прапановы, свае ідэі, мы даём адказ, штосьці ўваходзіць у праект, штосьці не. У нас уже вариант 3.0, а паміж першым і другім проект Конституції змяніўся прыкладна на 20%. Я хочу толькі падкрэсліць, што нягледзячы на ўсе складанасці, цяжкасці, праца ідзе і даволі вялікая колькасць людзей прынялі удзел у гэтай працы. Гэта не мільёны, што б хацелася, але гэта на сённяшні дзень без перабольшвання дзесяткі тысяч людзей, якія таксама разумеюць, што нам патрэбна мяняць не толькі прозвішчы людзей, якія сёння каля ўлады, але мяняць і саму сістэму. А Конституцыя гэта і ёсць сістэма. Так што я думаю, што ў верасні мы будзем мець праект для 3-го чытання, і я скажу, што ён адпавядае самым высокім міжнародным патрабаванням, і я думаю, што калі мы зрабілі наш проект з законом пра мовадзеянне, то мы б ніколі не вярнуліся ў мінулае, якое мы зараз перажываем. Ну і, спадару Анатоль, хочу попросить вас павіншаваць беларусаў сённяшнім днём. Што бы вы хацелі ім сказаць? Нам пашчасціла, што ў нас ёсць такі дзень у календары. Это частка нашай гісторыі. Дзякуючы гэтай даце мы жывём на сённяшні дзень у беларускім доме, які знаходзіцца ў еўрапейскім квартале. Шмат яшчэ, што трэба зрабіць. Нам патрэбна зрабіць еўрарамонт гэтага дома. І давайце зробім гэта разам. Са святам вас, і ўсё ў нас атрымаецца. Віншую дарагіх землякоў беларусаў з найвялікшым святам Рэспублікі Беларусь. Днем незалежнасці. 30 гадоў таму, 25 жніўня, Беларусь здабыла незалежнасць. Гэта былі вельмі цяжкія умовы, таму што ў Верховным Савеце бальшыня былі камуністы, нас было вельмі мала, і тым не менш удалося гэта зрабіць. І гэта мяжуе з цудам. Але Гасподзь Бог, відаць, падумаў, што недобра, калі так лёгка даецца свабода. Ніхто не загінуў, ніхто не трапіў у турму. І таму даў нам выпрабаванне з злом, каб мы зразумелі, што трэба шанаваць у жыцці. Дык вось, у 90-х гадах, у 91-м годзе, мы мелі ўсё. Мы мелі свабоду, мы мелі дзяржаву, мы мелі сцяг, мы мелі герб пагоня, мы мелі беларускія школы, мы мелі беларускую мову. І вось гэта тое галоўнае, што трэба шанаваць. Бо цяпер, у час выпрабавання злом, гэта ад нас адабралі. Але мы гэта вернем, калі мы будзем памятаць пра нашу гісторыю, пра нашу веліч, калі мы будзем шанаваць нашу мову, то ўсё вернецца.
бо гэта ёсць найвялікшыя каштоўнасці. І памятайма, людзі, якія не шануюць мінуласць, не маюць будучыні. Народ, які не шануе і забыў сваю мову, не ёсць народам. Так вось, шануйма гэтыя каштоўнасці, і будучыня наша будзе лепшай. Жыве Беларусь! Вспоминаю события 30-летней давности, августа 1991 года. Невольно сравниваю их с тем, что произошло в августе прошлого года, и с тем, что происходит сейчас. Знаете, 30 лет тому назад все развивалось так стремительно. Путч, поражение путчистов, заседание Верховного Совета у нас, провозглашение независимости Украины и, наконец, принятие закона о суверенитете Белоруссии, сама смена названия Республика Беларусь. И я помню, что тогда испытала необычайное чувство свободы. Я 27 лет прожила при Советском Союзе, и мне казалось, что из этой клетки мы не выйдем никогда. И вот тогда при Советском Союзе это было такое раздвоение. В голове у нас было желание свободы и понимание того, что происходит, а вокруг нас было такое покорное смирение и молчание. И мне просто не верилось, что это произошло. Это была какая-то сказка. И мне хотелось бы сказать, что очень важно нам не забывать об этом чувстве, о том, что мы тогда испытали, о том, что мы тогда сделали. Очень важно дорожить этим и всегда помнить об этом. Мне очень хотелось бы пожелать своим соотечественникам и тем, кто здесь, в Беларуси, и тем, кто далеко, но все равно рядом с нами, и в своем желании свободы, открытости, справедливости, чтобы в один прекрасный день мы с вами смогли еще раз пережить и прочувствовать это состояние счастья. И чтобы этот день наступил как можно скорее. Я прожыў не такое ўжо малое жыццё і ведаў у ім неверагодны адчай, скруху і неверагоднае шчасце, радасць, але такога ўзлёту душы, такога сэрцабіцця ўзнёслага, якое я адчуў у сабе 25 жніўня 91 года на плошчы Незалежнасці, якая тады яшчэ не была плошчай Незалежнасці, бо гэтай незалежнасці не было, называлася плошчай Леніна, вот як на гэтай самай плошчы у асяродку, тысячным, шматтысячным асяродку такіх жа самых шчаслівых людзей, як і я сам. Я нават не ведаў, не мог уявіць сабе, што нешта не звязанае асабіста кроўнымі ніцямі з маім жыццём, не першае каханне, не сустрэча сябра сапраўднага, не тое, што там у латарэю нешта выйграць, можа быць такім шчасцем. Это ўсё-такі грамадска-палітычная з'ява, як бы не крэўная, але аказалася, што крэўная. Самае тое, самае маё. Пра што я сам нават не ведаў, як я марыў. Што сёння? Сёння, канешне, такой эмоцыі немашка. І не толькі таму, што ззаду ў нас, вот за гэтым як бы фактам незалежнасці, які нам дастаўся праз Верховны Савет, праз закон, не праз вайну, не праз катоў. Не утрымаць эту моцную эмоцыю у сабе праз усё жыццё, але засталася іншая. Факт незалежнасці Беларусі стаў гістарычным фактам. 30 гадоў гісторыі незалежнай нашай з вамі айчыны. Гэта свята. Гэта сапраўднае свята, не гледзячы ні на што,
што адбывалася за 30 гадоў за нашымі плячымі. Усё, што адбывалася у нашай незалежнай краіне, і мы былі гаспадарамі і удзельнікамі гэтых падзей. І ўжо як, што мы маглі зрабіць, мы можам вінаваціць ці радавацца толькі самім сабе, ці самі сябе вінаваціць. Сёння не будзем ні ў чым вінаваціцца. Азіраючыся назад, я вспоминаю волатаў, якія адышлі. Я ўдзячны тым, хто быў у пачатку незалежнасці і сёння ёй не здрадзіў. Я рады і за іх, і за сябе, і за ўсіх нас. З гэтай нагоды я хочу прачытаць вам, з нагоды нашага свята, хочу прачытаць вам адзін верш. Ён пра тое, што ўжо ніколі не будзе так, як было. Жывое ўсё, што не забыта, што прарастае ў свет нібыта травінка з-пад магільных пліт, усё з'яўляецца з нябыту, не ўсё вяртаецца ў нябыт. Як не знішчаюць, як не паляць, не распінаюць на крыжах, не памірае наша памяць, жыве ў вяках. Было не лепей, толькі горай цяжэла кроў, цякла як ртуть, але праз лёс наш, як праз горан, мы неслі чалавечы гонар, як сцяг. Нясуць. Мы помнім скураю, хрыбтамі, як дратавалі нас дручкамі, як гвалцілі дачок, сыноў. Ніколі ніхто не ўчыніць гвалт над намі ніколі. Зноў клянемся пад сабой і Богам, пад спеў званоў, не стане Беларусь астрогам ніколі. Зноў хай чаша болю не дапіта, ды ўсёй крывёю, што праліта на захад свету і на ўсход, наноў вяртаецца з нябыту айчына наша, наш народ. Со святом, дорогие мои суайчыннікі, родныя мои беларусы. Што такое незалежнасць для краіны? Гэта права самім вырашаць пытанні ўзаемаадносін з суседзямі, з усім светам. Што такое незалежнасць унутраная? Гэта калі мы самі, беларусы, вырашаем, хто будзе кіраваць намі, як будзе развівацца наша дзяржава. Сёння дыктатар хоча пазбавіць нас вонкавай і унутранай незалежнасці. Але сёння наш дзень, і гэта наша краіна. І мы будзем вырашаць лёс будучыні Беларусі. Беларусь 30, і менавіта тым, каму зараз 30 плюс ці мінус, але каля гэтай даты 30, гэтай лічбы, менавіта моладзь будзе вырашаць будучыню Беларусі, бо менавіта моладзі жыць у будучай дэмакратычнай краіне, Рэспубліка Беларусь. Паважаныя беларусы, віншую вас са святам незалежнасці нашай краіны. Вось ужо 30 год, як мы незалежныя. Але гэту незалежнасць мы згубілі ўвесь гэты час. І зараз нашы змаганні працягваюцца. Я жадаю нам усіх сіл і дзякую вам за тое, што вы робіце. Мы неверагодныя. Дорогие белорусы, примите самое найшчырейшае віншаванне ад таварыства беларускай культуры ў Літве з нагоды Дня незалежнасці. Гэта надзвычай важная дата, тады, калі развальваўся крыважэрны рэжым савецкай сістэмы і нарадзілася наша краіна. На жаль, праз гэтыя 30 гадоў Беларусь таксама прайшла цярністым шляхам,
на шляху да волі і незалежнасці. Праз кроў, праз чалавечае жыццё здабывае сабе незалежнасць і належнае ёй месца у еўрапейскай цывілізацыі і імкнецца да еўрапейскіх краінаў. На жаль, той акупацыйны рэжым, які ёсць у нас, адцягвае нашу краіну ад цывілізацыі, цывілізаванага свету, але тыя ідэі, якія былі закладзены 30 гадоў таму назад, якраз не зніклі, а наадварот дапамаглі стварыць і нарадзіць новую беларускую нацыю. Сёння спаўняецца 30 гадоў з таго дня, калі дэкларацыя аб незалежнасці і суверэнітэце Беларусі набыла статус канстытуцыйнага закона. Я віншую вас усіх з гэтым днём. Мы вельмі доўга шлі да таго дня, а прайшлі шмат этапаў у гэтай барацьбе. Беларусы заслужылі, безумоўна, нашу незалежнасць, але гэта быў толькі чарговы з этапаў, і мы ведаем, што і да гэтага часу беларусы вымушаныя змагацца за сваю незалежнасць, за свой суверэнітэт. І 8 снежня 91 года Беларусь сапраўды стала незалежнай дзяржавай, але з прыходам Александра Лукашэнкі да ўлады ўсё ж такі наша незалежнасць кожны дзень падвяргаецца новым выпрабаванням. 9 жніўня 2020 года на выбарах і пасля іх беларусы паказалі, што для нас незалежнасць і суверэнітэт – гэта абсалютныя каштоўнасці, і мы гатовыя іх абараняць. Незалежнасць – гэта магчымасць жыць ва ўласнай хаце паводле сваіх парадкаў, сваіх прынцыпаў, свайго розуму і сваёй традыцыі. Для кожнага народу няма нічога больш каштоўнага, чым уласная незалежнасць. Таму дбайма пра сваю незалежнасць. Са святам! Жыве Беларусь! Прагрэсіўная моладзь падпаліла аўтазак, бо, само сабой, тут нічога не разруліцца. Украінскі гурт «Жаданы сабакі» прэзентаваў кліп «Аўтазак». Песню па-ўкраінску з субтытрамі па-беларуску ў перакладзе паэта Андрэя Хадановіча. Глядзім разам. Камуфляжі параберців не убита. В мене є моє натхнення і стара бейсбольна бита. В мене є з собою сотка, заничена остання. В кого є питання? В мене є питання. Хто за мене переписує закони і порядки? Мене трахають весь час, за мною сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестали? Я би, може, і промовчав, але якось піддістали. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця. Якщо вміти, навіть праведників можна задовбати. Щас підключиться актив і починаються дебати. Щас підвалить на пікет електорати з тренажерки. Бо реформа судів – це фаєри, фейерверки. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже пігнули, рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене? Хуя мені система, мені система. Хуя мені система. Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна
гэтым музычным акцэнтам, віншаваннем ад сяброў украінцаў скончваем сённяшняе выданне «Белсадзум». Дзякуй вялікі за ўвагу і ўсяго добрага.